І са мною шановний Олександр Федута, літературознавця, доктор хабілітаваны і былі палітвязні. Але перш чым перайсці да Александра Федуты і да тэмы нашай размовы, я бы хотела сказаць, што ў нас ёсць пустое крэсла са Светром Коласам, выдаўцом, перакладчыкам, які сёння знаходзіцца ў турме. Калі б не гэта, то я перакананая, ён быў бы сёння з намі тут у зале. Пустое крэсла — гэта сімвалічная прысутнасць, гэта пэўнаўская акцыя, сімвалічная прысутнасць з метра сёння з намі. Яго абвінавачваюць фактычна ў тым, што ён выдаваў беларускія кнігі. Сёння не менш за 24 чалавекі слова знаходзяцца ў неволі і не менш за 357 забароненых кніг. Калі мы кажам пра забароненыя кнігі, мы кажам пра два афіцыйныя спісы: спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і спіс матэрыялаў, якія могуць нанесці шкоду інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Але памятаем, што акрамя гэтых кніг яшчэ ёсць агромная колькасць нефармальных забаронаў, кнігаў і імёнаў аўтараў, якія не ўнесены ў гэтыя спісы. Гэта сотні і нават тысячы пазіцый. Часта вельмі бывае, што цэлае імя аўтара забараняецца, значыць, ніякая ягоная кніга не можа быць у бібліятэках сёння, не можа быць сёння ў кнігарнях, не можа быць сёння ў Беларусі. І я хотела бы дать слово Александру Федуту, и, может быть, одразу, господа Александр, вы рассказали про то, как эта книга писалась. Бо писалась она у СИЗА КДБ. Расскажите, ласка, больше про этот сам процесс написания. Насамрэч, гісторыя этой кнігі вельмі смешная. У свой час, калі толькі пачаліся заявы, закіды у бок беларускай літаратуры, што у ёй няма вайны і міру, мне стала неяк крыўдна. І не таму, што я так нізка стаўлю, невысока стаўлю вайну і мір. І Льва Толстога наогул я іх высока стаўлю. А таму, што мне стала крыўдна за беларускую літаратуру. Па-першае, навошта яшчэ адзін раман «Вайна і мір». Для таго, каб ён быў у беларускай літаратуры, трэба, каб нехта яго пераклаў. Усё. А кніга, якая была бы для нас тым жа, чым стала для рускага чытача «Вайна і мір», у нас ёсць. Гэта «Каласы пад сярпом тваім». І я лічу гэтую кнігу самай важнай для беларусаў, таму што у 20-м стагоддзі, я адразу скажу, таму што гэта была кніга, якая пісалася беларусам, для беларусаў, пра беларусаў і адмыслова описывала процесс, як стаць беларусам. Гэта такі падручнік, як стаць беларусам. І ў свой час я прапанаваў групе маладых гісторыкаў і філолагаў зрабіць вельмі грунтоўны каментар да гэтага рамана, які назваў «Энцыклапедыя каласоў». Але, ведаеце, моладзь — гэта такія людзі, у якіх уласныя планы на жыццё, і, мажліва, гэта добра. І ўсе сказалі: «Не, гэта выдатная ідэя, але, не час, мы там займаемся сваім справай». А я адзін баяўся ўзяцца за гэтую працу, і у мяне таксама не было часу. Таму што я ўвесь час быў нечым заняты. І ўрэшце рэшт, калі я апынуўся у следчым изолятары КДБ, у славутай амерыканцы, час у мяне з'явіўся. Таму што я сидзеў, нічога не рабіў, я мог вольна чытаць і мог вольна пісаць. Я разумеў, што энцыклапедыі не будзе, таму што у мяне няма аніякай літаратуры, і ніякіх дапаможнікаў апроч уласнай галавы і уласнай памяці. Асобнік каласоў для мяне набыў
афіцэр, які раз на 2 тыдні хадзіў у кнігарню і набываў кніжкі по нашаму спісу, по спісу зняволеных, якія былі дазволены. Вось мне дазволілі набыць «Каласы». Тут пазначана менавіта, якое выданне гэта было. Вось, і у рэшце-рэшт я змог сесці і напісаць гэтую кнігу. Тое, як яна апынулася на волі, гэта асобная гісторыя, час траціць на яе не трэба, тут пра гэта сказана. А на волі яна з'явілася ў выніку маёй барацьбы шматмесячнай са следчым, з падпалкоўнікам Акулічым. Вось. Вы не раз сказали, что ваша любимая книга – это «Ладдзя роспачы», так. А «Каласы» вы лічыце галоўнай кнігай. Так. А ў чым розніца паміж галоўнай і любімай? Ведаеце, у кожнага чытача свой густ. Але як гісторык літаратуры я разумею, што існуюць тэксты, якія могуць асабіста табе не спадабацца. Альбо спадабацца значна менш, чым іншыя тэксты таго ж аўтара. Але іх моц, іх уплыў на чытачоў вялікі. І гэта проста значыць, што яны абіраюць сваіх чытачоў самі. Да? Вось мяне абрала «Ладдзя роспачы». Мяне абраў Гервасій Леваха, мяне абрала ягонае спаборніцтва са смерцю. Вось гэта было для мяне. А роман Караткевіча – гэта выдатны твор. Як філолог, як літаратуразнаўца, я бачу ім там пэўныя рэчы, якіх, мажліва, не бачыць чытач. Яшчэ раз скажу, з майго пункту гледжання, гэта галоўная кніга менавіта таму, што гэта падручнік для беларуса, падручнік, які кажа, як стаць беларусам. І свой каментар я пісаў як дапаможнік настаўніку, які будзе выкладаць, бо яшчэ у школьнай праграме «Каласы» той момент. Правакацыйнае пытанне. Вяртаючыся да вашага выказвання, што гэта наша вайна і мір. Ці вось логіка вызначэння праз чужыя ўзоры літаратуры не з'яўляецца каланіяльнай у дачыненні да нашай культуры? Не. Справа ў тым, што існуюць тэксты, якія пазначаюць сабой пэўныя ўзроўні сусветнай літаратуры. Калі я, напрыклад, скажу, што з майго пункту гледжання «Новая земля Коласа» – гэта наша Энеіда, прабачце, гэта будзе значыць, што я прынізіў Коласа? Не. Гэта будзе значыць, што я паставіў новую зямлю, дзе сэнс усяго, што адбываецца у тым, што героі шукаюць вось гэтую новую зямлю замест страчанай. Да? Вось тое ж самае адбываецца насамрэч і ў Энеідзе. Гэта спроба траянцаў знайсці новую радзіму, пабудаваць новую радзіму. І калі я кажу, што гэта наша вайна і мір, ну, прабачце, тое ж самае я магу сказаць, што гэта нашы раманы Вальтер Скотта. Ці гэта будзе прыніжэнне альбо каланіяльнае? А Вальтер Скотт – гэта постаць, якая мела неверагодны ўплыў на ўсе еўрапейскія літаратуры 19 стагоддзя. І дагэтуль мае ўплыў, але мы яго ўжо не адчуваем так востра, як адчувалі людзі 19 стагоддзя. Як змянілася ваша прачытанне Караткевіча пасля турмы? Ці вось турэмны досвед штосьці новае ў вашу оптыку прыўнёс? Насамрэч, гэта кніжка, вось гэта кніжка, не Караткевіча, а Фядут, яна была спробай змесціць роман Караткевіча не толькі ў пэўны літаратурны кантэкст, там ёсць пра гэта, але ёсць рэч, якая тут не напісана, але якую адчуў мой следчы, што гэта кніжка цалкам знаходзіцца ў кантэксце 20-го года.
Гэта кніжка для той моладзі, якая прайшла праз 20-й год. Гэта, дарэчы, заўважыў, яшчэ раз скажу, следчы, які падкрэсліваў алоўкаў пэўныя радкі ў маіх сшытках. Гэта ўсё захавалася. І гэта зразумелі чытачы, супрацоўнікі Белсату, таму што яны фактычна, калі ў пятніцу з'явіце на сайце Белсата тэкст пра гэтую кніжку, яны выцягнулі тое, што падкрэсліваў Акуліч. Але яны не бачылі гэтай аловак, да? Вось. Але яны гэта ўбачылі. Значыцца, ўсё добра, значыцца, чытач, які знаходзіцца ў кантэксце, у тым ліку 20-го года, ён гэта мае шанс убачыць. Раз вы згадали про 20-й год, я подумаю, что зараз самый час покликать сюди історика, доктора габілітаванага Александра Смаленчука, якого я попросила бы так само рассказать нам про актуальность этой книги. У сённяшние часы Олесь Смаленчук, специалист аккурат по 19 стагоддзі, час, калі адбываюцца дзеянні этой книги. Калі ласка, гаспадар Олесь, я подам тут микрофон. Так. Добрый день, шановные сябры. Мне так приемно вельмі удзельнічаць в этой презентации и в размове с Александром Федутом, и в размове про его книжку, и про классику белорусской литературы 20-го стагоддзя, как «Каласы под сверком твоим». Говорячи про книгу Караткевича, про ее актуальность, якая вот особливо остро прогучала зараз после 20-го года, то я обозначу это наступный момент. Это книжка, между іншым, про пошук национальной свядомости. И про то, як нараджаецца пачуццё беларушчыны, беларускасці, як людзі пачынаюць адчуваць сябе беларусасці, сумнявацца, беларусы, не беларусы. То, што актуальна было, зразумела, калі пісаў Караткевич, 60-е гады, гэта першае выданне ў 65-м годзе, часопіснае, таксама было вельмі актуальная, остро стояла эта проблема. Может, нават не стояла, хотя и он ставил эту проблему, бо уже так процесс русификации зашел довольно далеко. Это книжка так само про пачуццё свободы, про годность человечую. И тут вельмі символично, что лексикон пишется в турме. Это заостренное пачуццё свободы. Ты можешь выбирать, ці прыстасоўвацца, як шмат хто прыстасоўваецца ў тым романе, ці думаць пра барацьбу, пачынаць эту барацьбу і змагацца, пачынаць то ўжо змаганне. Эта книжка яшчэ вельмі важная для нас сённяшніх, потому что там есть постаць Каліновскага. Она уже не центральная, а центральная она могла быть у трэцяй частцы, про якую, судя по дзённікавых запісах, ён думаў, можа пісаць, невядома. Но мы ведаем, чым закончился паўстанне, чым закончился постаць Каліновскага. И я цалкам згодна, дарэчы, з лексіконам у тым, што вот у свядомасць беларускую памяць увайшоў Каліновскі не такі, як пішуць гісторыкі, хоць гісторыкі па-рознаму пішуць і розныя ацэнкі, а менавіта такім, як яго напісаў Караткевич. Такі вельмі яркі образ нацыянальнага героя. І тут роля Караткевича велізарна. І зноў жа актуальнасць у чым? Вот падзеі 20-го года, падзеі нават 2019 года, пахаванне парижского повстанцев, пахаванне Каліновскага на замку Гары Вільні, там, на росах віленскіх. Вельмі ўскалыхнула туды Беларусь. Я быў удзельнікам гэтых падзеяў і такіх узнёсаў трагічных падзей. Памятаю, што вся Вільня была бел-чырвона-белая. І там было трошки літоўскіх сцягоў, зусім мала, я до конца не разумею, чаму польскіх сцягоў было, і все было бел-чырвона-белое, бел-чырвона-белое. То есть вот эта постаць Каліновскага, это стала постаць, якая, так сказать, прошла праз 19-20 год. И сёння я ведаю, что Камунікат зрабіў новае выданне кнігі, і, як мне казалі, разышлося ўсё, там без асобніка, все было прададзена. І зразумела, што прададзена сёння сярод нас, тых, хто быў вымушаны выехаць з Беларусі, то есть кніжка захоўвае сваю актуальнасць па розных пытаннях, ну і Каліновскі, і нацыянальная свядомасць, вось это прага да свабоды. І тут, можа, ёсць нейкі сімвалізм, не ведаю, чаму Караткевич не напісаў трэцюю частку. Може, тому що як
в лексиконе Александр Федута пишет, что он прочувал, что вот не прочувал, там треба писать уже про трагедию его герою, про поразу гэтага паўстання, і як это вот трохи інше зусім тут атрымліваўся бы роман, калі б это было написано. Ну, 20-й год мы проиграли, да, мы проиграли 20-й год, але ведаеце, вот все роўна, думаючы про то, что адбылося, і гартаючы гэтую книгу, вспоминаючы книгу Караткевича, ну, вот, не выглядае все на некую абсолютную поразу. Это тая пораза, якая вось, з якой весь час нешта вырастае, беларускае новае вырастае. І новае пакаленне пачынае думаць пра гэту свабоду, годнасць пра Беларусь і змагацца за яе. І сапраўды я згодны з Акулічым, да, падпалкоўнікам Акулічым наконт таго, што так, гэта ў этой кнігі адчуваецца уже в лексиконе адчувальна, вось 20-й год адчувальна. І таму так добра яна вось прымаецца і чытаецца. Як гісторык я, можа, там выказаў бы нейкія заўвагі, я думаю, што, в прынцыпе, калі б паўстала такая ідэя, можна было б некага і дапрацоўваць трохі, узмацняючы гістарычны аспект. І я, напрыклад, не згаджаюся з Александром Федутам, што есть там такі выраз, што Караткевіч пісаў гэтую кнігу так трохі, ну, агістарычную, што не працаваў у архівах там і спецыяльнага гісторыя такая канкрэтна не цікавіла. Просто недавно прачытаў кнігу Геннадія Сагановича про Міколу Прашковіча. Сказ про беларускага гісторыка. І там один з герояў гэтай кнігі Караткевіч. Вот асяроддзе маладых беларускіх гісторыкаў Прашковіч, там Мальдзіс, Чарняўскі, там яшчэ шмат 60-х гадоў, это вот час, калі это адліга уже заканчивается. Кісялёў, да, Кісялёў, Беларусі гэта толькі можа пачынаецца, калі наогул заканчивается ў Савецкім Саюзе. І там вот Караткевіч во всем гэтым ёсць. І ён можа не працаваў тых архівах, калі ён размаўляў. І вот той, што рабіў Прашковіч і іншых, гэта сапраўды была такая спроба, ну, вернуць гістарычную памяць Беларусі. І Караткевіч гэта зрабіў у большай ступені, можа, за тых гісторыкаў, бо там розныя былі трагічныя лёсы, і не далі, звальнялі з працы, сажалі там у турмы. А Караткевіч сваім раманам гэта якраз вяртаў гэтую гістарычную памяць і вяртае. І в этом таксама вось актуальнасць гэтай кнігі і важнасць таго, што напісаў Александр Федута ў турме. Тут шмат такіх вельмі цікавых сімвалічных яшчэ момантаў, што лексікон пішацца ў турме, і, ну, але выходзіць на вольнасць разам з аўтарам. Ну, скончу свою прамову. Czy pojawił się ktoś, kto potrzebuje tłumaczenia na polski? Nie? Александр, Скадар Александр, ці хочаце вы адрэагаваць на выказванне гісторыка? Усё маё навуковае жыццё было прысвечана тэме чытача. Я вывучаў, як аўтар уяўляе сабе чытача, і як чытач уяўляе сабе аўтара. Гэтая кніжка была напісана як прысвячэнне чалавеку, які ў той момант, калі ставіў кропку, сышоў. Гэта быў Адам Осіпович Мальдзіс. А мне, дзякуй Богу, давялося шмат размаўляць з гэтым выдатным чалавекам, з гэтым выдатным беларусам. І я ганаруся з тым, што ў свой час я ініцыяваў выданне зборніка навуковых артыкулаў, прысвечаных Адаму Осіповичу, ягонаму 75-годдзю. Вось. І для мяне гэта быў такі ідэальны чытач, ідэальны не ў тым сэнсе, што найвышэйшага ўзроўня. Таму што ідэальным чытачом гэтай кнігі мог быць толькі Караткевіч. Вось, які бы сказаў, што там слушна, што там не слушна. Але гэта быў чытач, на якога я арыентаваўся. Я ўяўляю сабе Адама Осіповича, я ўяўляў сабе Геннадія Васильевича Кісялёва. І я разумеў, што гэтыя людзі, якія размаўлялі з жывым Караткевічам, яны маглі б сказаць значна больш і пра яго, і пра ягоны раман, чым я, для якога Караткевіч быў толькі віртуальным субяседнікам. Але быў у той момант, калі вось тое, на што звярнуў спадар Смалянчук сваю ўвагу, у той момант, калі я быў вымушаны знаходзіцца ў зняволенні, тэкст Караткевіча быў
голасам з волі. І гэта было вельмі важна. А тое, што адзін чалавек успрымае тэкст так, другі інакш, у кожнага сваё меркаванне, ну так слухайце. Аўтар крытычнага, эсеістычнага, літаратуразнаўчага твора гэта ўсё роўна не той чалавек, які можа прэтэндаваць на абсалютную ісціну. Таму у кожнага будзе свой Караткевіч. Мажліва, тое-сёе вы ў гэтай кніжцы знойдзеце, што будзе вам цікава. І я, дарэчы, удзячны Алесе Фёдоровичу за тое, што такі абазнаны ў гісторыі чалавек нешта знайшоў у маёй кніжцы. Дзякуй за камплімент. Владимир Караткевич, як гісторык і як пісьменнік, спалучае вобразы правдзівыя, як Кастуся Каліноўскага, і вобразы выдуманыя ў сваёй кнізе. Навошта гэта патрэбна Караткевічу? Гэта цалкам вальтер-скотаўская традыцыя. Вальтер Скотт першы пачаў спалучаць гістарычных персанажаў з персанажамі, якіх ён вымысліў для сябе. І, дарэчы, у ягоных раманах заўжды галоўны персанаж – гэта персанаж напісаны, а не ўзяты з рэальнасці. Чаму так? Таму што ён пісаў пра сваіх сучаснікаў, нават калі пісаў гістарычны раман. І вось гэты малады чалавек, які пераходзіць з рамана ў раман Вальтер Скотт, гэта сучасны. І я разумею, чаму Караткевіч зрабіў галоўнага героя сваёй кнігі Алеся Загорскага філолагам, бо ён сам быў філолагам. І зразумела, чаму там старонкі прысвечаны Украіне і Шаўчэнку. Бо ён навучаўся ў Кіеўскім універсітэце, Караткевіч, і уваходзіў у кола тых, каго называлі маладымі украінскімі нацыяналістамі. З гэтага кола выйшлі выдатныя пісьменнікі, выдатныя даследчыкі, некалькі акадэмікаў. І я думаю, што, мажліва, калі я перачытаў раман, я ўпершыню звярнуў увагу на тое, што галоўны герой філолог, гэта значыцца і мой калега. Спадар Алесь, да, будь ласка. Я просто, прочитаючи лексикон, еще раз пригадал постать Виктора Калиновского. Такая, незаслуженно забыта у нас. Может, потому что мы занадто мало про его ведаем, про Виктора Калиновского. Але цалкам згодна з ацэнкай, якую тут, уже по сторонках романа дае Александр Федута, что Виктор Калиновский отыгрывает роль такого наставника для Алеся Загорского. І я абсолютно упэўнены ў гэтым, не мам ніякіх доказаў, только апроч таго, што гэтыя браты доўгі час жылі разам. Кастусь Каліновскі і Віктор Каліновскі, калі вучыліся в універсітэце, і мы ведаем, што Віктор Каліновскі быў гісторыкам, архівістам, гісторыкам, і быў вельмі абазнаны гісторыі Великого княства Літоўскага. Нічога, правда, сам падобна, што не напісаў, але збіраў інфармацыю ў архівах для вядомых расійскіх гісторыкаў. І думаю, што вось Беларусь, гістарычная Беларусь, мінулай Беларусі у Кастуся Каліновскага менавіта старэйшага брата Віктора. Вот это вельмі важна, мы часам забываем пра гэту постаць. Адрэчы, у гарадзінскім архіве, глядзячы матэрыялы паўстання 1863 года, знайшоў вельмі цікавую тэчку, папку пра то, як паліцыя шукала Віктора Каліновскага ў 1863 годзе. Шукала старэйшага брата. І траіх у гарадзінскай губерні, траіх Віктараў Каліновскіх яны арыштавалі. Рэальны Віктор Каліновскі памёр у лістападзе 62 года і быў уже пахаваны. Але вот трое сидзелі за то, што яны Віктары Каліновскія. То есть улада та не забывала пра старэйшага брата. Вось, а мы трохі забываем. І вот таксама гэта слово пра тое, што Караткевіч арыентаваўся ў гісторыі. Дзякуючы, відаць, Кісілёву, таму што калі пра Віктора Каліновскага найбольш Кісілёў наш такі найбольш грунтоўны знаўца, і амаль што па сённяшнія дні он хіба самы грунтоўны знаўца тэмы Каліновскага ў беларускай гістарыяграфіі. І вось это напаміну лексіконе пра Віктора вельмі таксама важна.
У той момент, калі я скончыў працу над гэтым лексіконам, яшчэ даходзілі лісты ад людзей розных звонку, з волі. У тым ліку прыйшоў ліст ад Сергея Владимировича Шапрана, вядомага нашага даследчыка, які я яму напісаў, што я вось працую над такой тэмай, і цікава ведаць, ці ёсць нешта, што пацвердзіла бы, планаваў ці не планаваў працаваць Караткевіч над трэцяй часткай. І ён мне даслаў урывак з прамовы Караткевіча на абмеркаванне Каласоў у Саюзе пісьменнікаў Беларусі. І Караткевіч там кажа: зразумейце мяне, я не Кісялёв, я не магу пісаць пра тое, як было. Хай пра гэта пішуць гісторыкі. Я магу напісаць толькі пра тое, як я сабе гэта уяўляю. Фактычна, вось я кажу, мажліва, я памыляюся. І ў тым жа лісце Шапран напісаў мне, што ад Барадуліна і ад Маціса ён ведаў, што Караткевіч не спрабаваў напісаць трэцяй часткі. Не спрабаваў таму, што ён не ўяўляў сабе сваіх любімых герояў падчас паўстання, якое было крывавым. Гэта тое, пра што мог пісаць гісторык Кісялёв. Але мастак, раманіст Караткевіч не мог уявіць сабе Каліноўскага, які, напрыклад, аддае загад казніць таго ці іншага ворага. Ён гэтага не ўяўляў. Спадар Алесь, а я яшчэ задам пытанне. Вы адрэагуеце? Праваабарона Каліноўскага просто. Я вас пра яго Я не хочу нападаю. спытаць. Наколькі ён адрозніваецца рэальны Каліноўскі ад каліноўскага ў творы «Каласы пад серпом тваім»? Ну, ведаеце, тут яшчэ такі малады Каліноўскі, или романтычны Каліноўскі, і цяжка казаць. Хоць я гэту кніжку перачытаў пасля школы хіба гадоў 8 таму. І, конечно, я гісторык уже глядзеў, і трошки у меня там, конечно, вобраз такого маладого Каліноўскага, які адразу мае і з беларускую свядомасць, размаўляе па-беларуску, трохі меня, мягка говоря, насцярожваўся. У тыя часы это так не так было проста, і все гэта самого Каліноўскага, калі мы читаем тыя тэксты, якія напісаў ён, звязаны з яго іменем, мы бачым, што гэта беларушчына вельмі непросто прабіваецца. Он піша, напрыклад, у «Мужыцкай правды» звяртаецца да дзецюкоў. Піша да дзецюкоў, якія жывуць у Літве. І піша па-беларуску. Так, ёсць беларушчына, пры гэтым няма беларусаў, не адчувальна, што ёсць беларусаў там. Ёсць іншыя рэчы, якія недавно мы знайшлі у фондзе Літоўскага нацыянальнага музея, дзе просто выразна бачыш, як цяжка гэта разуменне беларушчыны прабіваецца нават у Каліноўскага. Вот ёсць такі вядомы твор, які практычна ўсе беларускія гісторыкі адмаўляюць, што ён належыць да Каліноўскага, пісьмо да мужикоў з зямлі польскай, дзе напісана там па-беларуску, зноў жа напісана, што вы, што жывеце на зямлі польскай, што едзіце хлеб польскі, палякі ад векаў вечных там. І стаіць подпіс, то есть, связаны з Каліноўскім, зноў жа. Все беларусы адмаўляюць, толькі Кісялёў аднойчы вельмі асторожна сказаў, што не трэба так все адназначна адразу адкідаць, таму што мы бачым, што гэта цяжка, гэта беларуская ідэя прабівалася самога Каліноўскага тыя часы. Магчыма, я так думаю, пра гэта, што гэты ліст быў напісаны для тых беларусаў, якія знаходзяцца на Падляссі, бо пачалося паўстанне, таксама была пэўная мяжа, дзе Польша, дзе Літва. Падляссі на тэрыторыі Польшы. Можа, пісаў для тых мужикоў па-беларуску, што яны знаходзяцца ўжо на той частцы, на польскай умоўнай частцы гэтага ўсяго. І Каліноўскі вельмі цікавая постаць, і не такая адназначна, то есть мы можам з гонарам казаць беларускі нацыянальны герой нумар 1, як Дубавец сказаў, гэта так, сапраўды, но калі гісторыкі пачынаюць разбірацца з міфам Каліноўскага, пастае вельмі шмат пытанняў. І для мяне, напрыклад, Каліноўскі гэта, размова, калі ішла ў нас пра нацыянальную ідэю, то, здаецца, Бламейко напісаў, што Каліноўскі гэта той, хто стварыў беларускую нацыянальную ідэю.
Я, наприклад, лічу, што гэта нацыянальная ідэя стварыла Каліноўскага для нас як беларускага героя. Упершыню беларусы напісалі пра Каліноўскага, усвядомілі як нацыянальны герой Калі ў 1916 годзе. І гэта не прыніжае яго ролі абсалютна, бо той, што рабіў Каліноўскі, чырвонае рабілі, бо там тыя матэрыялы, якія мы знайшлі на беларускай мове, там выразна відаць, не адзін Каліноўскі пісаў творы па-беларуску. Там была цэлы пласт, был цэлая партыя, была людзей, якія зацікаўлены ў гэтым былі. І не толькі дзеля прапаганды, таксама спрэчка з Олегам Латышонкам. Гэта прапаганда, ніякі ён там беларус не быў. Магчыма, на пачатку была прапаганда, але проста выразна відаць, нават параўноўваючы мужыцкую праўду і лісты з-пад шыбеніцы, што гэта прапаганда становіцца жыццём, што гэта мова, дае звяртаецца, пачынае ўплываць на тых, хто на ёй піша. Так, дарэчы, было з украінскімі народнікамі, калі пайшлі там размаўляць пра той сацыялізм, у народ і раптам сталі ператварацца украінскіх дзеячоў проста, нацыянальных дзеячоў. Гэта такая вельмі важная рэч. І я, асэнсоўваючы вобраз Каліноўскага гістарычны, то ёсць такі тэрмін Эріка Хабсбаума, я думаю, гісторыка протанацыяналізм. То есть это яшчэ не нацыяналізм, а та глеба, на якой потым будзе вырастаць нацыянальная ідэя, вырастаць нацыяналізм у добрым і не ў добрым сэнсе. Гісторыя і літаратура – гэта тыя сферы, якія сёння з'яўляюцца полем барацьбы наратываў. Чаму Каліноўскі, чаму Караткевіч такія небяспечныя сёння для афіцыйнай ідэалогіі? Чаму ў сітуацыі, калі беларускія ўлады хочуць быць незалежнымі, хочуць мець незалежную краіну, суверэнную краіну, яны адмаўляюць сабе ў радасці мець Каліноўскага як нацыянальнага героя? З майго пункту гледжання, беларускія ўлады дастаткова разумныя, каб зразумець, што калі яны вызваляць Каліноўскага, Караткевіча і паспрабуюць прысавечыць іх, яны атрымаюць паразу. Таму што перамагчы Караткевіча немажліва. Памятаеце, ну, я спадзяюся, што ўсе памятаюць, была спроба прысавечыць Купалу ў гэтай уладзе, калі яны знялі фільм пра Купалу. Хто бачыў той фільм? Дзе ўбачылі? У Беларусі ці тут? Я ўбачыў тут, у інтэрнэце. І я нідзе не ведаў, дзе яго можна было пабачыць, нават калі я быў яшчэ новы. Немажліва. Геній, ён чалавек, на якого кайданкі не надзенеш, якога не прымусіш ісці ў ногу. А калі яны шукаюць генія, яны шукаюць не таго, які быў бы разумнейшы, таленавіцейшы, а таго, які будзе ісці ў ногу з імі. Не атрымліваецца. Вось не ходзіць Караткевіч у ногу. І Каліноўскі, мажліва, хадзіў. Мажліва, калісьці, калі было трэба. Але гэта было не па загаду ўлады, а гэта было таму, што ён адчуваў, што гэта трэба. У рамане Караткевіча мы бачым, як аўтар выбіваецца з тых рамак, якія пастаўлены савецкімі часамі. Ён не можа іх зусім абысці. Ён павінен нешта пісаць так, каб цэнзар, каб чытач, каб партыйнае кіраўніцтва убачылі, што ён усё ж такі савецкі пісьменнік. Але не ўкласці яго ў гэтыя рамкі. Ён усё роўна выбіваецца. Сёння мы шмат гаворым пра, ну не шмат, але мы гаворым пра тое, наколькі тоесная імперская ўлада Расіі і рускія. Вось, ці бачыце вы розніцу паміж рускімі Караткевіча і імперскай уладай у Караткевіча? І тут, наколькі памяць не падводзіць, так, ёсць асобны артыкул. Не ўсе яшчэ прачыталі кнігу, раскажыце, каб «Рускія Расіі». Справа ў тым, што зразумела, што ў тыя часы, калі пісаўся раман,
написать про Россию выключно як про імперскую краіну, нягледзячы на тое, што яна была імперіяй, Караткевіч не мог. І таму у яго з'яўляюцца і як бы сёння выкарыстоўваць сённяшнюю тэрміналогію хорошие русские и плохие русские. И хорошие русские гэта хто? Гэта там эмігранты, Герцен, Агароў і іншыя. Гэта літаратурныя класікі, Толстой, Тургенев, якіх ён называе там Достоевский. І гэта рэвалюцыйныя дэмакраты. Чарнышевскі, Добролюбов. Мы не ведаем, ці быў знаёмы Каліноўскі з імі, напрыклад. Да? Мы ведаем, што калі ён вучыўся у універсітэце, хутчэй за ўсё, ён нешта чытаў з гэтых кніг, бо гэта былі новыя тэксты, гэта былі бестселлеры, і ён зразумела чытаў. Але сустрэчы сам на сам з гэтымі людзьмі ні Загорскаму, ні Каліноўскаму Караткевіч не дае, але дае сустрэчу з Тарасам Шевчэнкам. І гэта таксама акцэнт, які ён ставіць. Ён вельмі дакладна расстаўляе акцэнт. Нават там, дзе ёсць у яго пэўны саветызм, прашу прабачэння, ва ўсіх прыхільнікаў романа Караткевіча, але гэта ёсць, гэта 65-й год, гэтага не выкрыць. Там, дзе ёсць пэўны саветызм, ён па-мастацкі абгрунтаваны. Ён там павінен быць, бо інакш роман не пройдзе друг. І з гэтым трэба пагадзіцца, да, што такія былі умовы. Адзіны раз, калі ён згадвае расійскае пісьменніка, і гэта аніяк не абгрунтавана, гэта ягоны любімы Тютчаў, якому ён прысвячае 3 старонкі ў рамане. Будзеце перачытваць, паглядзіце і паспрабуйце зразумець, чаму Тютчаў, які быў імпершчыкам, Караткевіч гэта ведаў. Вось гэта літаратуразнаўца Караткевіч ведаў вельмі добра. Але ён быў чытачом. І для яго, як для паэта, пэўныя тютчаўскія інтанацыі былі нечым асабістым. Ён не мог ад іх адмовіцца. Ён не мог скончыць чытаць Тютчева толькі таму, што ён быў вось такі чалавек. Я хотел бы додать просто, як гісторык уже того паўстання трошечки 19 стагоддзя, калі я читаю те тексты, беларускамоўныя тэксты Чырвоных, Каліноўскага, там немає десь такого антирусизма, антирасійскості. Антирасійскость є, коли казати про антиімперськость. Це безумовно є. Там боротьба з імперією, боротьба з москалями. І знову ж треба розуміти, що таке москалі в Білорусі. Москалями не називали всіх там російців. Москалі – це війська, це чиновники, це ті, хто понаїхали фактично. Тут не мався на увазі там російський народ у ті часи, і гэтага нема ў Каліноўскага. Тым больш трэба адзначыць, што паўстанне 63-го года ўдзельнічалі і рускія. Нават афіцэры пераходзілі на бок паўстанцаў, ваявалі, ёсць те, хто загінуў за гэта ўсё. І тут такого не было такога, ведаеце, галтелага нацыяналізму, там усе там прэч Расія, прэч. Не, тут і думаю, што гэты час, калі ён у Петербурзе вучыўся і быў у тых гуртках студэнцкіх, сапраўды паказаў яму, можа не то, што ёсць там добрыя ці кепскія рускія, а той, што ёсць нейкая іншая Расія. І я лічу, што гэты такія погляды так званых рэвалюцыйных дэмакратаў на яго аказалі свой уплыў. Аказалі ўплыў на яго, і хоць вось Александр Федуты прагучаў наконт крывавага паўстання. І я хочу адзначыць, што даволі часта абвінавачваюць, калі тыя часы ёсць час Каліноўскую абвінавачвалі ў крывавасці і цытавалі там словы, здаецца, Гейштарых. Сказаў, што калі там это самае, і сякера не спыніцца над калыскай дзіцяці, калі гэта там шляхцюк і гэтак далей, так далей. Каліноўскага ёсць такія вельмі рэзкія выразы. Але ведаеце, гістарычна, калі падыходзіць, я, напрыклад, чытаў працы Янулайца, такога літоўскага гісторыка, які таксама займаўся паўстаннем, і казаў, так, было шмат громкіх заяў. Але не было вось такога масавага тэрору не было.
Были такие стихийные речи, бо коли повстание оценивалось, вот все, не ведаете, то это в некой ступени была громадянская война. Была громадянская война, то есть часто летели головы и невинных людей с одного, с другого боку, потому что это была громадянская война со всей своей трагичностью, жесткостью и кровавостью элементами. Але Калиновский весь час он спробовал не экстремать это все, отдаючи нават загады. И мне еще вельми ураживает той факт, как мы ведаем, что он же там до конца змагался, ховался, протягивал борьбу, коли уже практически все сябры были арестованы, те загинули. И он еще приходил увидеть даты публичное покарание смертью своих сябров. Вот его повсюду шукали, он приходил развитывался. Тут вельми шмат таких человечек обликов всем гэтым Калиновским. Ну и вот апошні лісты з Пашчевініцы, калі он піша верш да Марысі Чарнабровай. І, ну, есть такие моменты, которые суперечат в образу некого такого организатора кровавого потопу в Беларуси. Абсолютно суперечат. Ці у нас, може бути, питання з залі? Коли пакуль нема, то я задам ще питання Сподару Олександру. У нас застається 7 хвилин. Вы писали не только, вы написали гэта у СИЗА КДБ. Что было пасля того, як вы написали гэты твор, над чым вы яшчэ працавалі, што ўдалося ўратаваць, што не ўдалося ўратаваць? Я не поэт, а Украине не Божа. Але я писал верши. Моя жонка смеется, кажет, как ты писал верши, так треба, каб тебе знову посадили в американку. У 10-м году я там писал, и зараз у 21-м году я писал верши. И после писал колонии верши, написал 2 пьесы и киносценарий. То, что я писал в колонии, и то, что я не здолел послать Джонса, потому что нават не все верши выпускали, у меня одобрали. Фактично скарали бы, я выходил с колонии упевнены, что мои ошибки у меня, як кажут, зеки кэшары. У сумки вот этой вялизны з рэчамі. Вось, я был упэўнены. Яны мне нават сумку не давали в руки, яе да аўтобуса нёс майор, каб толькі я не паглядзеў і не было інфаркту. Вось. Ну і яны разумелі, што калі я убачу, што сшыткаў няма, я адмоўлюся пакідаць калонію. Гэта было такое у мяне унутранае рашэнне, і яны, мажліва, нешта прачувалі. Я упэўнены ў тым, што, нягледзячы, што рукапісы не гараць, яшчэ як. Вось, з тых тэкстаў аднавіць я паспрабую кінасцэнар, які прысвечаны адносінам Михаила Булгакова і Иосифа Сталина. Я паспрабую аднавіць п'есу, якая называется «Эрфурт 1804». Гэта пра Гёте, Наполеона, Александра I і Талейрана. Вось, мажліва, нешта адбудзецца. Ну і зараз чакаю, што калі ў чарговы раз атрымаецца, каб мне прывезлі з Мінску тыя сшыткі, якія ўсё ж такі выйшлі з следчых изоляторов, бо там есть несконченная инсценировка романа Анаре Бальзака «Бацька Грыё», якую я назвал «Бацькі» альбо «Бацькі». Ставьте натиск там, где пожадаете. Дякую. Ёсць пытанні, ці з'явіліся? Нема пытанняў, то я тады запрашаю падпісваць кнігі у Александра Федута. Дзякуй вялікі Аліс Смаленчук, дзякуй вялікі Александра Федута за гэтую размову. Заклікаю на стэнд D5, стэнд беларускіх незалежных выдавецтваў, павільён 11, набыць кнігу і падпісаць. І заставайцеся, калі ласка, на размову з Віктарам Бабарыкам.
і Наталія Мацкевич для прэзентацыі, гэта будзе праз 10 хвілін, прэзентацыя кнігі Сабіны Берло «Справа Віктора Бабарыкі». Будзе пераклад на польскую таксама, калі будзе патрэбна. Дякую вам.